Ведаеш, я сёння з'еў такую смачную булку на сніданак. Смачную? З трускавкамі? Не, З малінамі? не, такую кіслую. А, журавінамі. Так. Журавліны, першая літара Ж. Вітаю, сябры! Прывітанне! Вітанне. Сёння з намі Арсень? І Артём. Слімачок. і я, Юля. Угу. І разам ми будемо вивчати літери білоруського алфавіта. Так. Хлопці, допоможете? Так. Сьогодні яку літерку вивчаємо? Літару Ж. Так, сапраўды, літару Ж. Сёння мы будем вучыцца пісаць літару Ж. І для гэтага нам спатрэбіцца Угу. паднос, Поднос. манка, Манка. пальчики. Пальчики. Слухайте мелодию и повторяйте за мной рух. И раз, и раз, и раз, и. Ой, Юля, гэта, напэўна, наша самая складаная літара. Так, і не кажи, але у хлопцаў атрымаецца, я веру. Калі ласка, Сень, для цябе вялікая літара Ж. Напиши яе. Цудоўна. Цяпер напішам маленькую літару Ж. І раз, і раз, і раз. Ой, як гэта у вас атрымліваецца такая Ж. Дякую, Слімачок. Артём, паспрабуй, калі ласка, маленькую. Выдатна, хлопцы. Угу. Цяпер, калі мы ведаем рух, як пісаць літару Ж, самы час перайсці да пісьма. Але перш-наперш мы зробім руханку для пальчыкаў. Руханку. Сёння нас чакае літара Ж, таму і руханка будзе звязаная з гэтай літаркай. Паўтарайце за мной рухі. Ж. Ж. Ой. Ж. Ж. А цяпер хутчэй. Ж, ж, ж. Ой. Жу. Ж, ж, ж. Жу. А цяпер жук папоўз. О. Папоўзлі жукі. А цяпер жабы паскакалі. Ж. О, жабкі. Ж. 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 А цяпер проста патрэслі. Руханка скончана. Цяпер мы будзем пісаць. І ў гэтым нам дапаможа Хто дапаможа? Я. спадар Слімачок. Так. Бо вялікую літару Ж мы будзем пачынаць там, дзе ў Слімачка вочкі. Угу. Де Вось. мае вочки? Слухайце мелодыю і паўтарайце. І раз, і раз, і раз, і. Складаная літара. Вельмі, паспрабуйце разам са мной, калі ласка. І раз, і раз, і раз, і. Потым абавязкова выберыце самую прыгожую літарку. Мне падабаецца вось гэтая. А цяпер, калі ласка, хлопцы, вы. Ох, не ведаю, як у вас атрымаецца. Я веру ў хлопцаў. Цудоўна атрымліваецца. Бачна, што ўжо ўмееш пісаць. Цудоўна. Ну так, Выберы самую добренько. прыгожую. Выдатна. Цяпер пяройдзем да маленькай літары Ж. Яе мы будзем пісаць там, дзе ў Слімачка галава. Вось тут. Слухайце мелодыю, паўтарайце за мной рух. І раз, і раз, і раз, і. Ось такая літарка атрымалася. Паспрабуйце яшчэ. І раз, і раз, і раз, і. Маленькая, але ўсё роўна складаная. Вельмі. Але выберыце самую прыгожую абавязкова. У мяне гэта вось гэтая.
Цяпер вы, калі ласка, хлопцы. Угу. І маленькія атрымаліся цудоўна. Вельмі прыгожа, і я нават не ведаю, якую выбраць. Дзякую, хлопцы, што дапамаглі, і дзякуй вам, дзеткі, што былі з намі. На сёння ўсё, будзем развітвацца. Да пабачэння, сябры! Да побачення. Да пабачэння, сябры!